Аб міру трэба не толькі марыць, яго трэба ствараць. У брэсцкім доме грамадзянскіх абрадаў сёння шмат бацькоў з маленькімі хлопчыкамі і дзяўчынкамі. Ім не споўнілася яшчэ і месяца. Ужо традыцыйна ў гэтай зале ушаноўваюць дзетак, якія нарадзіліся ў самы мірны дзень 21 верасня. Сегодняшнее мероприятие, оно как бы открывает начало биографии. Дети на первом таком публичном мероприятии, и, конечно же, сейчас они не понимают, но через какое-то время они будут понимать это, в какой день они родились. И потом вот этот сертификат, который, я знаю, что у многих он висит в детской комнате, на видном месте, он постоянно им напоминает, в какой день они родились. Рукі, якія падтрымліваюць планету, Галінка Алівым, па легендзе голуб міру пранес яе на Нояў каўчэг. Сімвалічны малюнак на сертыфікаце тлумачэнняў не патрабуе. Таксама разам з імі навароджаныя атрымаюць свой самы галоўны падарунак – імя. Бацькам немаўлят выдадуць пасведчанне аб нараджэнні. Дарэчы, шмат хто верыць, што такая дата накладвае пэўны адбітак на характар дзіцяці. Это очень хороший праздник, тем более он очень спокойный. Как раз родился в этот праздник. Неспроста говорят, что дети, которые родились мирные. Да. А вот как это соответствует характеру? Да, самый спокойный ребенок. Калі разглядаць карціну ў цэлым, дэмаграфічная сітуацыя ў Брэсце добрая. Пра гэта кажа статыстыка. У мінулым годзе, напрыклад, нарадзілася 3607 немаўлят. Самым паспяховым быў 2014 год – 3706 навароджаных. У гэтым годзе ў мірны дзень у Брэсце свет пабачылі 17 дзетак, а ўсяго ў вобласці 54. Дар'я Артыхевіч, Роман Філютіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».